еще есть. Мы можем еще резать. Приди, Старитель, Дух Святый, навідай вірникам своїх, наповни лаской свыше сердце, что створаны Тобой, названы Утешителем, Ты найвищий Богодан, життя, криниця і любов, і узмацнення наших душ. Ти спаси нам моя, і серці духа отгони, и с упокоем одари,
завсёды за собой вярці, і прабачэнне грэшным дай. Дай прасцяла бігавіця пазнаць, і шлях да Сына покажи. Ты дух любові їх двоїх, вірим табі всі часи. Богу Отцю хвала завжди, і Сину воскреслому, Утешителю Тобі, хвала на вічні віки. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Сёння ўспамінаем Найсвяцейшую Панну Марыю з гары Кармель, Маці Божую шкаплерную. Падчас гэтай імшы молімся, просячы Божага благаслаўлення апекі нябеснай заступніцы для членаў ружы Маці Божай шкаплернай і для іх сем'яў. А каб мы маглі годна скласці Найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Пане, Ты пасланая здаравіць скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Хрысты, Ты прыйшоў паклікаць грэшнікаў, змілуйся над намі. Пане, Ты сядзіш правару чайца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молімся. Вялікі і святы Божа, няхай на жыццёвым шляху нам дапамагае магутнае заступніцтва слаўнай Дзевы Марыі, каб мы пад яе апекаю дасягнулі вяршыні дасканаласці Езуса Хрыста, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги пророка Захарии. «Веселися и радуйся, дочка Сиона, бо ось я иду и поселюся посеред тебе, каже Пан. И многие народы придут до Пана у день той, и станут для Его народом. И я поселюся посеред тебе, и ты познаешь, что Пан Могутцев послал меня. Пан возьме во владанні Юду, свою спадщину на святой землі, и знову выбирай Иерусалим. Змовкни всялякое тело перед обличьем Пана, бо Он поднимается со своего святого жилья». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Великое учинил мне всемогутный, великое учинил мне всемогутный. У Ты одни сказала, Мария, величай душа моя Пана, и узрадовался дух мой у Богу моим Збавцем. Великое вчинил мне всемогутный. Был взглянул Бог на покору свою слуги, и теперь благословлять меня будут усе поколения, бо великое учинил мне всемогутный, а имя Его святое. Великое учинил мне всемогутный, и милосердность Его с поколения в поколение
тымі, хто яго баіцца, паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам. Вялікае чыніў мне всемагутны, скінуў магутных з трону і узвысіў пакорных, добром голодных насыціў, а багатых нішчым адправіў. Вялікае чыніў мне всемагутны, прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Вялікае чыніў мне всемагутны. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Счастливы, кто слухает Слово Божие и заховає його. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Macwieja. У той час, калі Езус прамаўляў да людзей, маці і браты ягоныя стаялі звонку і хацелі пагаварыць з ім, і нехта сказаў яму: «Вось маці твая і браты твае звонку стаяць і хочуць пагаварыць з табою». Ён жа адказаў таму, хто звярнуўся да яго: «Хто маці мая і хто браты мае?» І, працягнуўшы руку сваю да вучняў сваіх, сказаў: «Вось маці моя і браты мае. Бо кожны, хто выконвае волю Айца майго, які ёсць у небе, той мне брат і сястра і маці». Гэта слова Пана. Удзельнікі ружы, выйдзіце, калі ласка. Запаліце свечкі. И по центре становитесь перед алтарем. Дзеля хвалы и прославления Найсвятейшей Панны Марии и на ўспамін таямніц жыцця, смерцю, воскресення Пана нашага Езуса Христа, я благословляю гэтае ружы у імя Отца и Сына и Духа Святого. Цябе, о Найсвятейшая Маці, Королева святого Ружанца, сёння покорно прошу стать маёй опекункой и заступницей, каб ва ўсіх моих патрэбах
цяпер і ў гадзіну маёй смерці Ты падтрымлівала мяне. Амен. Усемагутны Божа, узглянь на слугаў сваіх, якія ў ружанцовай малітве яднаюцца з Табою, праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Твайго Сына, спашлі на іх свае шчодрыя ласкі і благаслаўленні. Учыні, каб яны паслухмяныя Евангелію і ўмацаваную моцаю Духа Святога былі годнымі сведкамі Хрыста, а праз ружанцовую малітву умацоўвалі касцёл. Няхай Найсвяцейшая Панна Марыя будзе для іх самай дасканалай, пуцяводнай зоркай да неба, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Вы, члены супольнасці жывога ружанца, і дапушчаны да атрымання адпустаў, звязаных з малітвай ружанца. Трывайце ў малітве, жывіце ў любові, і няхай будзе з вамі Бог супакою і ласкі. Вяртайцеся на свае месцы. Спеў на прыгатаванне дароў. Полная величия Христа, ах, вера святая Христа, нами благи, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Белый хлеб в руках святарских, стал Христовым телом, як народ покорно просить, полная величия Христа, ах, вера святая Христа, нами благи, что земля дала, хлебом анёлов становятся. Устаньце, калі ласка. Падчас імшы молімся, просячы Божае благаслаўленне апекі нябеснай заступніцы для членаў ружы Маці Божай шкаплернай для іх сем'яў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Божае благаслаўленне апекі Маці Божай Яйца Фабіяна, здароўя для Наталлі Карніцкай з нагоды юбілею. Цябе просім. Просім Божай ласкі апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, хутчэйшага выздараўлення для Крысціны, дароў Духа Святога для лекараў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Божае благаслаўленне, заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, здараўлення хворых Яйца Фабіяна, здароўя для Сафіі Зелянко і дароў Духа Святога для лекараў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Христу. Спрадвечны Божа, аддаючы пашану Маці Твайго Сына, пакорна Цябе просім, няхай святая ахвяра, якую мы Табе складаем, праз ласку Твою учыніць нас саміх для Цябе вечным дарам. Праз Христа, Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серце. Узносим їх до Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты ўчыніў сваіх святых, аддаючы пашану Найсвяцейшай Панне Марыі, складаем падзяку за Твою дабрыню і велічаем Цябе словамі яе гімна. Вялікія справы Ты ўчыніў на ўсёй зямлі і сваю міласэрнасць распасцёр на ўсе пакаленні. Ты глянуў на пакору сваёй слугі і праз яе спаслаў людзям збаўцу Jesуса Христа, Твайго Сына і нашага Пана. Праз яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо
Твоей, Госана на вершинах, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госана на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, ўзяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение, Твоего пустя. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыі, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча, ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста.
Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój dаю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. З радостью передайте ближнему знак супокою. Маранко Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Маранко Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас супокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные покликанные на вечеру ягоную. Господи, я и варты, когда меня вошел, ты своим словом душу обновишь, меня не радуешь снова. Тело и кровь покину, нам грешным споживать. Грошишь ты хлеба, сходишь с неба, как нам радугам стать. Грошишь ты хлеба, сходишь с неба, как нам радугам стать. Ласка усіх крилиця, Спавця і лікар наш. Раз твої рани, Єсу коханий, оздоровляєш нас. Славому дариш силу, та болі не грошив. Дай же мне, Боже, как день свой кожный, я в Твоей ласке жив. Дай же мне, Боже, как день свой кожный, я в Твоей ласке жив. Только Тебе хочу я тут на земле служить, а вот и вечно в небе беспечно с Тобою, Христе, жить. Духом Святым и Словом Божьим я не учи. Вяти владару на шлях свой правый, кожный мой крок и чин.
Молимся. Милосердный Боже, отдаючи пошану Маці Твоего Сына, мы приняли сакрамент вечного збавлення. Просим Цябе щодра, надзялі нас усімі патрэбнымі ласкамі, каб мы няспынна ўдасканальваліся у хрысціянскіх цнотах. Праз Христа, Пана нашага. Няхай на цэнтр выйдуць, хто будзе шкаплер апранаць. Шкаплеры трымайце ў руках. Молимся, Божа крыніца ўсялякай святасці, адроджаных з вады Духа Святога, Ты клічаш да поўні хрысціянскага жыцця і дасканалай любові. Учыні, каб Твае слугі, якія з пабожнасцю прымаюць гэты шкаплер, у гонар Найсвяцейшай Марыі Панны, прыпадобніліся да Езуса Хрыста, а пасля шчаслівага заканчэння гэтага жыцця праз заступніцтва Багародзіцы Дзевы увайшлі ў радасць Твайго дому. Праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. Нехай вас благословить и стеражи всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михаиле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божией, скинь у пекла сатану и інших злых духов, якія на згубу душаў снують по свете. Аминь. Фабияне, наш чудотворца, стал печени оборонца, нам шлях спаления покажи, край наш от греха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал печени оборонца, нам шлях спаления покажи, край наш от греха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал печени оборонца, наш шлях спаления покажи, край наш от греха бережи. Боже, Ты прославляешь життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служением поширали сирот братов и сестер, познание ім'я Твоего святого, обвящаючи Слово Твое и уделяючи святые сакраменты, одари ласки хвали автора слугу Твоего Отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину от нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Аминь. Вітай, зорка мора, Маті Христа Бога, Пана
цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амин. Няхай будзе праславлена